Жарты скончыліся. Варшава размаўляе з Лукашэнкам адзінаю яму зразумелай мовай сілы. Польшча не выключае, што можа зачыніць усе памежныя пункты пропуска. Штопраўда, іх ужо засталося ўсяго 2. Польскі бок вылічвае перадусім страты ўласнай эканомікі, але гэткі адказ цалкам магчымы на няспынныя атакі мігрантамі, нелегаламі з боку Беларусі. Закрыццё ўсіх памежных пераходаў на польска-беларускай мяжы падтрымаў і беларускі палітык Павел Латушка. Аднак лідар НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету падтрымлівае закрыццё выключна таварных пунктаў пропуску. Аднак нельга закрыць мяжу для пасажырскага потоку, бо ад гэтага цярпяць шараговыя беларусы, а не рэжым. Вітаю спадарства, тыдзень Сергеем Падсасонным, а ў праграме пакажам. Цяжкі шлях беларускага калію. Дзяржава хваліцца планамі пабудовы свайго марскога порта ў Мурманску, а тым часам ёсць праблемы з портам у Пецярбургу. Надзеі на Расею маюць свой высокі кошт. Здаецца, аб'ёмы аднавілі, але фактычна сталі закладнікамі як мінімум жаданні рускіх выпіць гэтыя ўсе сокі з пастаўшчыкоў і цяжка ухіліцца ад іх патрабаванняў, калі ты не маеш альтэрнатывы, фактычна рыначнай моцы за табой няма. Дзеці ў небяспецы. Лічба падлеткаў у сацыяльна небяспечным становішчы расце. Болей падлеткаў здзяйсняюць і цяжкія злачынствы. Драматычныя вынікі кіравання ў гэтак званай сацыяльнай дзяржаве. Это сістэмная праца павінна быць супраць гэтай сістэмы гвалту, якая ёсць, там сістэма хворай сістэмы павінна працаваць, уласна кажучы, здаровая сістэма, якая будзе аздараўляць вычэрпаць тыя праблемы, якія ёсць у сям'і. Ды таксама бруд, злачынствы і беспакаранасць. Вялікая стужка пра кадыраўшчыну ў Чачэніі, а мы праводзім паралелі з іншымі стаўленнікамі Крамля, таксама рэжыму ў Менску. Кадыров предпочитает девственно юных девушек, школьниц или студенток первого курса. У него есть помощник, который хранит контакты множества молоденьких чеченок. Десятки, может даже сотни. Это самая ужасная часть истории. І адразу пра гібрыдную вайну паміж Беларуссю з рукой Масквы і Польшчай. Менск атакуе нелегальнымі мігрантамі, а Варшава ўжо ўвяла буферную зону. І за першыя 10 дзён існавання дадатковых захадаў бяспекі на польска-беларускай мяжы прыкладна на траціну стала менш спробаў нелегальнай міграцыі. Паведамляе Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы. Аднак гэта не вырашае праблемы, і міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі кажа, што не выключае закрыцця ўсіх памежных пераходаў з Беларуссю. Здымачная група Белсату атрымала спецыяльны дазвол ад польскай памежнай службы і наведала Белавежскую пушчу, якую цяпер падзяляе металічны плот. Ярослаў Сцешак. Мы знаходзімся на тэрыторыі галоўнага ўпраўлення польскай памежнай службы на Падлясю, у горадзе Беласток. І тыя памежнікі, з якімі мы размаўлялі, кажуць, што іх жыццё кардынальна змянілася пасля 2021 году. Пасля пачатку памежнага міграцыйнага крызісу, арганізаванага спецслужбамі Лукашэнкі. Тыя памежнікі, якія правяралі дакументы і шукалі кантрабанду на арганізаваных памежных пераходах, былі вымушаны ўзяць у рукі аўтаматы і пайсці ў лес. На пачатку таго року былі дні, калі У пачатку гэтага года былі дні без ніводнай спробы прайсці польскую мяжу, але апошнім часам да 200 спробаў кожны дзень. З пачатку гэтага года такіх спробаў было больш за 19 тысячаў, а за чэрвень ужо каля 3 тысячаў. У бок польскіх сілавікоў ляцяць камяні, бярвення, ляцелі петарды і нават быў ужыты газ у бок польскіх жаўнераў. Газ в сторону польскіх жаўнераў. Трэба разумець, што тысячы зафіксаваных спробаў гэта толькі тое, што заўважылі польскія памежнікі. Колькі нерэгулярных мігрантаў прарваліся праз плот і жаўнераў, невядома.
На мінулым тыдні ў прымежных з Беларуссю Гайнаўскім і Беластоцкім раёнах польскі бок увёў буферную зону. Гэта лінія на 60 кіламетраў даўжынёй і 200 метраў шырынёю. А ў раёнах прыродных запаведнікаў буферная зона пашыраецца да 2 кіламетраў. Тут забароненая прысутнасць старонніх асобаў. Польскі бок тлумачыць гэта бяспекаю мясцовых сілавікоў і супрацьдзеяннем нелегальнай міграцыі. Розніца паміж мігрантамі і уцекачамі значная. Мы маем прыклад уцекачоў з Украіны. Гэта асобы, якія бягуць ад вайны ў першую бяспечную краіну. Мы ёсць гэтую бяспечную краіну. Цяпер, акрамя гэтай буфернай зоны, ледзь не палова нашай супольнай мяжы раздзеленая плотам на 5 метраў вышынёй. Як згадвае старэйшы штабны харунжы Міхал Бура, да гэтага паміж жаўнерамі па абодва бакі мяжы былі ледзь не сяброўскія стасункі. Мы вместе разом хранили государственную границу. Неоднократно мы могли закурить сигарета на границе, знали, все было нормально. Мы очень хорошо относились к гражданам Беларуси и России. Это были наши, можно сказать, друзья. Мы неоднократно виделись, неоднократно говорили. Мы очень рады были, когда к нам приезжали граждане Беларуси и иных стран. Но так случилось, что сегодня переходы закрыты, но я надеюсь, что этот час закончится. Пакуль жа сітуацыя толькі пагаршаецца. У канцы траўня невядомы смяротна параніў ножом, прыматаным да палкі, польскага жаўнера Матэуша Сітыка. Забойства вайскоўца значна паўплывала на настрой ягоных саслужыўцаў. Тая сітуацыя была вельмі цяжкай для нас. Гэта быў шок. Спачатку недавер, напэўна, страх. Але ў выніку гэта аб'яднала ўсе службы, што працуюць на мяжы. Мы разумеем, наколькі вялікая небяспека перад намі. Гэта нас змабілізавала. На гэтым тыдні польская памежная ахова штодзённа фіксавала дзесяткі незаконных спробаў перайсці мяжу мігрантамі з тэрыторыі нашай краіны. Пабачыўшы польскіх жаўнераў, тыя адступаюць. Варта адзначыць, што на мяжы шмат вайскоўцаў, памежнікаў і паліцыі. Гэтую мяжу патрулююць як пешыя, гэтак і мабільныя патрулі. Нас вельмі шмат на мяжы, амаль 8 тысячаў чалавек. Таму мы сапраўды стараемся зрабіць мяжу як мага шчыльнейшую, не дапусціць гэтых пераходаў і зрабіць Польшчу бяспечнаю. Мы знаходзімся ў самым сэрцы Белавежскай пушчы. Там, дзе запаведнік падзелены надвае мяжой і вось гэтым металічным плотам. З гэтага боку, у Польшчы, турысты спакойна ходзяць па адмысловых пешаходных сцежках, гуляюць па лесе. З таго боку арганізаваныя групы мігрантаў рыхтуюцца штурмаваць еўразвяз. Мяжа ёсць мяжа. Памежныя пераходы ў адпаведных месцах. Там трэба паказаць пашпарты і гэтак далей. Не хачу, каб яны хадзілі праз лясы ці балоты. Я абсалютны праціўнік гэтага. Я цалкам падтрымліваю нашых памежнікаў. Стражом гранічным. Я думаю, гэта комплексная праблема. Нельга казаць толькі, што гэта дрэнна ці добра, што мігранты добрыя або дрэнныя. Тут няма чорнага і белага. Мы маем шматслаёвую праблему і нам патрэбныя адпаведныя рашэнні ад палітыкаў. Мы павінны глядзець індывідуальна на розныя выпадкі. Ясна, чаму Польшча захацела пабудаваць сцяну на мяжы з Беларуссю. Памежны камітэт Беларусі з пачатку мігранцкага крызісу заяўляў, што ў поўным аб'ёме выконвае працу для перадухілення нелегальнай міграцыі. Але адкуль з'яўляюцца тысячы нерэгулярных мігрантаў, лукашэнкаўскія памежнікі нават і не тлумачылі. Злачынцамі рэжым называе службовых асобаў Польшчы, супраць якіх заводзіць крымінальныя справы праз, маўляў, бесчалавечнае абыходжанне з уцекачамі. Ярослаў Сцешык, Александр Дегтяроў, Белсат. А ўжо цяпер да мяне ў студыю далучыўся прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў міжнародных справах Валер Кавалёўскі. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Валер, ёсць таксама заява, можа для некага нечаканая, а для некага чаканая міністра замежных справаў Польшчы Радослава Сікорскага. Хацеў бы яе яшчэ даць, бо міністр заяўляе, што Варшава разглядае магчымасць закрыцця апошніх двух дзейных памежных пераходаў на мяжы з Беларуссю. Міністр адзначыў, што, нягледзячы на ўвядзенне буфернай зоны, спробы нелегальных мігрантаў штурмаваць мяжу пад наглядам лукашэнкаўскіх спецслужбаў не спыняюцца. У сувязі з дзеяннямі Беларусі мы разглядаем магчымасць закрыцця ўсіх памежных пераходаў. Мы разглядаем цяпер наступствы такой пастановы для польскай эканомікі і мясцовых супольнасцяў.
Спадар Валер, вось такая заява міністра замежных справаў Польшчы. Якая вашая ацэнка гэтага рашэння, калі б яно было? Ну, найперш скажу, што гэта не ўпершыню агучваецца гэтая ідэя того, каб закрыць мяжу з Беларусю, бо пагрозы з боку рэжыма Лукашенка працягваюцца ўжо не першы год. І ў жніўні мінулага года ў аб'яднаным пераходным кабінеце была распрацаваная пазіцыя да нарады міністра ўнутраных спраў балтыйскіх краін і Польшчы. Калі памятаеце, то тады якраз была пагроза з боку Прыгожына, які да таго часу, канешне, ўжо знік з твару зямлі, але тым не менш сама па сабе пагроза засталася. Бунт адбываўся год таму сёння. Абсалютна. І да жніўня гэтая сітуацыя працягвала эскаліраваць. Дык вось, формула той пазіцыі кабінета была такой, што трэба ціснуць на рэжым, але дапамагаць людзям. І мы прытрымліваемся далей гэтай пазіцыі. Прадстаўнік па транзіце таксама адзначае менавіта такую лінію, прытрымліваецца гэтай лініі. То бок, калі мы кажам пра поток праз мяжу, мы гаворым і пра грузы, і пра людзей. І для нас вельмі важна, каб людзі працягвалі захоўваць магчымасць падарожнічаць, каб гэтая мабільнасць беларусаў яна была падтрыманая не толькі ў тым, каб яны перасякалі мяжу, але таксама і тое, каб людзі атрымлівалі візы, і польскія візы, і візы шэнгенскія. Як рэагуюць польскія еўрапейскія палітыкі у тым ліку на гэтыя прапановы і заявы, бо беларусы па-ранейшаму пакуль што стаяць у шматгадзінных чаргах? Сапраўды, гэтае пытанне, якое даволі балючае для многіх і многіх людзей, якія, скажам так, без аніякага разбору, ці ты стары, ці малады, ці ты лаяліст, не лаяліст, яны стаяць літаральна суткамі на мяжы. І гэта, канешне, не тое, што робіць сітуацыю прымальнай для нас. Тому мы звяртаем на гэта ўвагу, і, дарэчы, на наступным тыдні будзе праходзіць кансультатыўная група Беларусь-Еўрапейскі звяз, дзе асобнай тэмай будзе абмяркоўвацца у Брусэлі, так, дзе асобнай тэмай будзе менавіта пытанне мабільнасці для беларусаў. І так, мы таксама будзем ставіць пытанне пра тое, як выконваюцца гэтыя працэдуры на мяжы. Гэта вельмі тэхнічныя дэталі, канешне, і гэта ўсё юрысдыкцыя тых краін, з якімі мяжуе Беларусь. Але тым не менш, мы таксама хацелі пазначыць, што мы зацікаўленыя ў тым, мы просім пра тое, каб ўсё ж такі гэтыя працэдуры пропуску людзей праз мяжу паляпшаліся, каб людзі не стаялі літаральна суткамі на мяжы. Але таксама ў еўразвязе адбыліся выбары, і многія людзі на пасадах будуць змененыя. Ці гэта не будзе азначаць, што наша песня хараша пачынае спачатку? Гэта нармальная сітуацыя для дэмакратыі, калі праходзяць выбары, змяняюцца лідары, змяняюцца кіраўнікі дзяржаў, міністэрстваў. І ў еўрапейскай камісіі у тым ліку, пэўна, будуць нейкія змены. Яны адбудуцца не зараз, гэта будзе яшчэ працягвацца да восені, але мы гатовыя да таго, што нам трэба будзе працаваць і з еўрапейскімі парламентарамі. Па некаторых ацэнках гэта можа быць досыць высокі працэнт, там да 70% новых людзей, якія прыйдуць, з якімі трэба будзе іх уцягваць зноў у беларускую арбіту, расказваць, паказваць, інфармаваць. Валер, я разумею, уцягваць у беларускую арбіту. Святлана Ціханаўская зноў будзе казаць, што яна ездзіць сустракацца на вельмі важныя перамовы і гэтак далей, але беларусы стаяць у чаргах. І гэтае пытанне, ці будзе вырашана праз месяц, праз паўгады, ці ніколі? Ну, гэтае пытанне мы можам падымаць у Брусэлі, але мы разумеем, што найперш нам трэба працаваць з польскім урадам, бо менавіта юрысдыкцыяй і адказнасцю польскага ўрада з'яўляецца сітуацыя на мяжы. Таму мы тут не павінны адкладаць да фармавання еўрапейскай камісіі новага складу вырашэння гэтай праблемы. Польшча, перадусім, тут і Літва, пра гэта ідзе гаворка, і была праблема з прадуктамі, увозам прадуктаў у Літве. Гэтае пытанне было абсурдным, гэта зразумелі на ўзроўні кіраўніцтва Літвы і вырашылі гэтую праблему. Ну, я тут адзначу, што яны проста зразумела. Гэта быў наш удзел. Мы паставілі гэтае пытанне, былі кансультацыі з МЗСам, яны прыслухаліся. І тут важна адзначыць таксама канструктыўны падыход. І прыслухаецца Сікорскі, бо Святлана Ціханаўская у добрых стасунках з Радзіславам Сікорскім, і нават на апошняй сустрэчы была на вячэры, на якую асабіста запрасіў міністр замежных справаў Польшчы. Мы будзем настойваць на тым, каб гэты падыход быў збалансаваны. Так, можна ціснуць на рэжым праз закрыццё нейкіх грузапатокаў праз мяжу беларуска-польскую, але разам з тым давайце мы будзем паляпшаць сітуацыю для беларусаў, таму што гэта не толькі пытанне адукацыйнага бізнес-абмену ці персанальнага абмену. Гэта пытанне таксама і прыналежнасці беларускай нацыі да еўрапейскай сям'і. Нельга абрываць гэтыя сувязі. Наадварот, трэба ўзмацняць гэтыя сувязі.
менавіта праз палепшаную візавую палітыку, менавіта праз тэхнічныя працэдуры праходу мяжы. Яшчэ адзін момант хацеў бы абмеркаваць. Міністр замежных справаў Арменіі наведаў з працоўным візітам Літву, дзе правёў перамовы са Святланай Ціхановскай. Абмеркавалі і магчымую палітычную супрацу. Следам выйшла інтэрв'ю абранай прэзідэнткі армянскому журналисту и политологу Рубену Миграбяну. Сегодня эксклюзивный гость Первого информационного, де-факто народно избранный президент Республики Беларусь Светлана Тихановская, которая находится сейчас в эмиграции. Приветствую вас, госпожа президент, и чту за большую честь ваше согласие принять мое предложение. Спадар вельмі нечаканы паварот з ерэванскага боку. На тле відавочнага канфлікту з афіцыйным Менскам Святлана Ціхановская стала народна абранай прэзідэнткаю. У эфіры армянскага тэлебачання названая прэзідэнткаю. Ну, я скажу, што для грамадскасці, магчыма, гэта выглядае нечаканым, але ёсць кантакты з армянскім бокам ужо досыць даўнія. Тут мы таксама падкрэсліваем, што Арменія дэмакратычная краіна, і таму апрыёры дэмакраты заўсёды будуць падтрымліваць дэмакратычнае памкненне беларускага народа. І ад 2020 года мы адчувалі гэтую рэакцыю, але тым не менш такія больш-менш змястоўныя кантакты на дыпламатычным узроўні закрытага фармату яны працягваюцца ўжо досыць даўно. Дэмакратычная краіна, кажаце вы, але доўгі час да нядаўняга моманту заставалася рызыка затрымання для беларусаў у Арменіі экстрадыцыі ў Беларусь. Так, мы ўжо тут гаворым пра прававыя механізмы, якія створаныя ў рамках СНД, якія працуюць, якіх вымушаныя прытрымлівацца гэтыя краіны. Разам з тым мы бачым, што менавіта праз гэтыя палітычныя кантакты атрымалася не дазволіць, не даць выдаць некалькіх беларусаў у Беларусь праз іх пераслед па палітычных чынніках. Спадар Валер, гэта вынік сапраўды дыпламатычнай працы ці вынік канфлікту з Лукашэнкам? Гэта, канешне, вынік дыпламатычнай працы найперш. Тое, што Святлана Ціхановская ажыццяўляе вельмі актыўную і досыць паспяховую міжнародную палітыку. Гэтыя кантакты не толькі з Арменіяй, ці не толькі, напрыклад, з Украінай ці з Грузіяй. Яны адбываюцца на самым высокім узроўні з самымі галоўнымі міжнароднымі гульцамі, з еўрапейскім звязам. Для 4 гады Арменія ўсё ж такі не рэагавала. Прыйшоў да гэтага час. Зноў жа, больш за год у нас працягваюцца гэтыя кантакты, яны досыць стрыманыя, яны ў закрытым фармаце адбываліся, але тым не менш у нас была магчымасць слухаць адзін аднаго, абменьвацца поглядамі на тое, што адбываецца, і гэта ўжо паказчык даверу, калі ёсць такія кантакты. Ці гэты вецер перамен не падзьмеў іншы бок вельмі хутка, таксама як хутка і ўсё пачалося дзьмуць у добры бок? Я скажу так, што, канешне, гэта не толькі актыўная праца дэмакратычных сіл Беларусі на міжнароднай арэне. Гэта таксама і дзеянні Лукашэнка, які сапраўды у вачах многіх палітыкаў і у тым ліку і Арменіі зараз выглядае як абсалютна непрымальны партнёр. Чалавек, які неадначасова здраджваў нейкім прынцыпам адносінаў паміж Беларусю і Арменіяй. Я думаю, што насамрэч многія іншыя краіны той самай Цэнтральнай Азіі глядзяць на Лукашэнку і думаюць пра тое, ці не варта ўжо зрабіць той самы крок. Я могу так сказаць, наша стратэгія ад самага пачатку, калі казаць пра міжнародныя адносіны, была забіраць прастор у рэжыма. Забіраць праз менавіта ўсталявання такіх адносін. І таксама з аслабленнем Пуціна ўдаецца гэта больш эфектыўна рабіць. Для мяне гэта ўсё вельмі істотна і пазітыўна, калі гэта прыносіць карысць беларусам. У дадзеным выпадку гэта прыносіць карысць беларусам, бо Арменія ўжо дэкларуе, што будзе даваць палітычныя прытулкі беларусам, і адзін выпадак гэтага на гэтым тыдні мы маем. Таксама будзе прымаць беларускіх уцекачоў, і гаворка ідзе пра тое, што офіс дэмакратычнай Беларусі з'явіцца ў Ерэване. Так, офіс з'явіцца? Пра гэта пакуль не вялося. Вялося пра тое, што будзе, магчыма, створаная парламенцкая група па адносінах з дэмакратычнай Беларусю. Я думаю, што пытанне адкрыцця асобнага офіса гэта тэма, якая павінна быць вывучаная. Мы таксама тут прыярытызуем нашу прысутнасць у краінах
дзе наша актыўнасць найбольш высокая. Мы разумеем, што мы павінны рацыянальна выкарыстоўваць нашы рэсурсы. Візіт Святланы Ціханаўскай ў Ерэван? Тады, калі армянскае кіраўніцтва будзе да гэтага гатовае, мы да гэтага будзем таксама гатовыя. Вы будзеце гатовыя. Дзякую за гэтую размову. Валер Кавалёўскі, маім гаспадарства госцем. А цяпер іншая тэма і вялікая драма беларускіх дзяцей. Усё больш з іх трапляе ў сацыяльна небяспечнае становішча. Усё больш падлеткаў здзяйсняюць цяжкія злачынствы. Прынамсі, на Віцебшчыне ініцыятыва «Белпол» падзялілася з намі дакументам з высновамі правядзення мясцовай пракуратурай правярання наконт сітуацыі з недабрадзейнымі сем'ямі і дзяцей, што могуць быць у небяспецы. Высновы несуцяшальная, але даволі прадказальная для 30-гадовага панавання Лукашэнкі. Марыя Дакуцька. Нараджайце, краіне патрэбныя людзі, а дзяржава падтрымае. Лукашенко усяляк заахвочвае беларусаў выправіць дэмаграфічнае становішча, якое за час ягонага кіравання пагоршылася. Насельніцтва зменшылася больш як на 1 мільён асобаў. Але пакуль ні ўгаворы, ні дзяржаўныя праграмы падтрымання нараджальнасці не падвышаюць. На з'яўленне дзіцяці праблемы не знікаюць. 20 000 непаўнагадовых з амаль 10 000 сем'яў былі летась у сацыяльна небяспечным становішчы, адзначае афіцыйная статыстыка. Ініцыятыва «Белпол» перадала нам пратакол паседжання міжведамственнай камісіі пры пракуратуры Віцебшчыны, з якога вынікае, што за 5 гадоў дзяцей у сацыяльна небяспечным становішчы стала амаль удвая болей. За першы квартал 2024-га больш за 1200 непаўнагадовых атрымалі такі статус. Тых, хто патрабуе дзяржаўнай абароны, то бок выняцця з небяспечнай сям'і, стала на траціну болей. Адной з найгалоўнейшых прычын, чаму сёння в Беларусі дзяцей ставіць на улік у сацыяльна небяспечнае становішча, гэта алкагалізацыя бацькоў. І тут трэба вызначыцца, гэта, на мой погляд, гэта прямая залежнасць таго, што робіць дзяржава з тым, каб профілактыку рабіць, каб пратухільваць, каб змяняць вот гэтыя сацыяльныя падыходы да таго, каб людзі менш ужывалі алкаголю. І, канешне, калі людзям такія, задаюцца загады, вы павінны быць добрымі бацькамі, такія, вельмі далёкія ад рэчаіснасці чыноўнікамі падаюцца гэтыя словы. Акрамя амаральнага ладу жыцця бацькоў, на ўлік могуць паставіць сем'і, што не ў стане забяспечыць дзяцей базавымі патрэбамі, а таксама праз правапарушэнні непаўнагадовых. Летась пералік пашырылі. Паводле пастановы Савету міністраў нумар 856 цяпер статус сацыяльна небяспечнага становішча надаюць сем'ям з няспраўным побытавым абсталяваннем, што нясе пагрозу жыццю дзіцяці. Праз выпадкі цяжкіх цялесных пашкоджанняў, у тым ліку праз няшчасныя здарэнні. За беспрацоўе бацькоў і адсутнасць прыбытку цягам 3 месяцаў. Статус нядобранадзейных сем'ям надаюць пасля правярання шэрагам дзяржаўных органаў. Все сводилось к банальному формализму, работе по определенным методичкам, которые ни разу не соответствуют тому, что происходит на самом деле. То есть каждая ситуация в каждой семье – это ситуация индивидуальная. И здесь нужно было подходить именно индивидуально, а не так, огулом, исходя из тех методичек, которые написаны, тех нормативных актов, которые имеются в Республике Беларусь. Што сістэма недасканалая, прызнаюць і ўлады. Гэта камісія пры Віцебскай пракуратуры заўважыла, што пры правяранні сем'яў дзяржаўныя органы дапусцілі шэраг хібаў і парушэнняў. Напрыклад, выяўлена 28 выпадкаў, калі прымаліся рашэнні аб адсутнасці крытэрыяў сацыяльна небяспечнага становішча. Ці калі па адным і тым жа правяранні прымаліся супрацьлеглыя рашэнні, альбо не вытрымліваліся тэрміны разгляду справаў. Што ў пэўных выпадках, падкрэсліваецца ў пратаколе, прыводзіць да трагедыю гібелі дзяцей. Летась толькі на Віцебшчыне зафіксавалі 3 смерці. Рэзананснаю стала справа аб забойстве 3-гадовага дзіцяці ў Менскай вобласці. Сям'я са Слуцку стаяла на ўліку як небяспечная ў сацыяльных службаў. Пра сістэматычныя здзекі і катаванні немаўляці ведалі і медыкі.
але органы бяздзеялі. У выніку суд прызначыў бацьку найвышэйшую меру пакарання. Маці далі 25 гадоў няволі. Да адказнасці прыцягнулі 28 службовых асобаў. Здарэнне не засталося без увагі Лукашэнкі. Надо контролировать семьи. Власти мы должны выработать такую систему поведения, чтобы мы хотя бы знали, что это за семья. Думаем, как создать такую систему, соответствующую контролю. Сёлета трагедыя адбылася ў Воршы. Шматдзетная маці забіла сваіх 4 дзяцей і скончыла жыццё самагубствам. Яна нібыта мела пасляродавую дэпрэсію і не спраўлялася з дзецьмі. А органы сацыяльнай абароны ведалі пра цяжкое становішча ў сям'і, але своечасова не падтрымалі. Помимо обстоятельств совершения преступления, будет дана принципиальная правовая оценка действиям всех компетентных служб в части защиты прав и законных интересов детей в данной семье. На гэтым тыдні стала вядома пра яшчэ адно здарэнне. У Гомлі 10гадовая дзяўчынка памерла праз ненаданне кваліфікаванай медычнай дапамогі пры ўскладненні цукровага дыябету. Шматдзетная самотная маці, сям'я ў статусе недобранадзейных. Аднак і тут сацыяльныя органы бяздзеялі. 4 службовых асобаў прыцягнулі да дысцыплінарнай адказнасці. Супраць маці завялі крымінальную справу. Предпасылак быць аптымістаў не вельмі шмат, і тое, что будут закручиваться вот эти подходы, и они будут, чиновники, они будут спробовать дожать, сделать больше обязательным подход назирать за семьями, как я думаю, про школу и про установы охраны здоровья, это то, что будет, и я так само думаю, что будет надаваться великая роль инспекциям по справах непаўнагадовых. Яшчэ адна праблема, што турбуе віцебскія ўлады, рост асоба цяжкіх злачынстваў сярод падлеткаў і моладзі. Гэтак, за першыя 4 месяцы 24 года павялічылася колькасць забойстваў, сексуальнага гвалту, незаконнага абароту наркотыкаў. І падобна, Міністэрства ўнутраных справаў знайшло рашэнне. Акурат на гэтым тыдні другое чытанне прайшоў законапраект, паводле якога недобранадзейных дзяцей змогуць скіроўваць у спецыяльныя установы не толькі праз суд, але і проста па заяве бацькоў. Никакая колония, никакая тюрьма, ПВС никогда не делает ситуацию лучше. Станет только хуже. Это будет, наоборот, большее количество детей с поломанной психикой. Детей, которые в цивилизованном мире могли просто... Бывает, ребенка необходимо просто выслушать. Бывает, ребенка необходимо как-то чем-то заинтересовать, отдать его в спорт, отдать его еще куда-то. Гэтую праблему маглі б развязаць профільныя крызісныя цэнтры для сем'яў і падлеткаў, якіх у нашай краіне проста не існуе. Бок соцыум павінен падтрымліваць гэту сям'ю. Недастаткова адправіць таго дзіцёнка хадзіць, напрыклад, да школьнага псіхолага. Гэта сістэмная праца павінна быць супраць вось гэтай сістэмы гвалту, якая ёсць, там сістэма хворай сістэмы павінна працаваць, уласна кажучы, здаровая сістэма, якая будзе аздараўляць, вычэрпаць вось тыя праблемы, якія ёсць у сям'і, як у сістэме. Аднак пакуль паляпшэнняў у сацыяльнай палітыцы Беларусі чакаць наўрад ці варта. Пасля падзеяў 2020 года было спыненае міжнароднае падтрыманне праектаў, скіраваных на абарону дзяцей. А таксама школы бацькоў, на якую Еўрапейскі звяз вылучыў амаль 500 000 еўраў. Дзяржава ж можа і хоча прапанаваць. Перадусім, псеўдапатрыятычнае выхаванне. Марыля Дакуцька, Белсад. І зноў праблемы беларускага калію. Балтыйскі судна-механічны завод пад Петербургам, што летась вырас і разбагацеў на перавалцы беларускіх угнаенняў, сёлета выставіў новую цану, непрымальную для салігорскага прадпрыемства. Расійскія кампаніі зарабляюць на нашым каліі, а ягоны экспарт праз Расею ў першыя 5 месяцаў вырас на 14%. Але для шэрагу бізнесоўцаў калій з Беларусі і праблема, паколькі моцна загружае чыгуначныя шляхі і тэрміналы. На гэтым тыдні Менск пахваліўся, маўляў, збудуем уласны беларускі порт у Мурманску. Толькі вось ці праблемы залежнасці ад Расіі знікнуць. Юлія Цяльпок.
У вялікім порце Санкт-Петербургу замест кантэйнераў з беларускімі калейнымі ўгнаеннямі перавальваюць вугаль з Кемераўскай вобласці. Беларусь Калій не пагадзіўся з новую цаною паслуг, на што балтыйскі судна-механічны завод прыпыніў выкананне кантракту. З паведамленняў у расійскіх СМІ вынікае, што ўзгадненне цаны з пагрузачнай кампаніяй працягваецца. На канферэнцыі, прысвечанай вялікаму порту Санкт-Петербурга, прогучала: БСМЗ очень быстро из очень депрессивного кусочка причальной стенки вышли на приличные объемы перевалки калия и теперь планируют диверсифицироваться. У выніку прыпыненая частка беларускага экспарту калію. Апроч БСМЗ, грузы абслугоўваюць яшчэ некалькі кампаніяў. Таварыства «Феникс» у порце Бронка працуе з найбуйнейшымі аб'ёмамі. Вы видите, какой колоссальный рост вообще в экспорте минеральных удобрений. Конечно, главным драйвером здесь это белорусский калий. Бронка вот из-за белорусского калия не принимает наши большие суда-контейнеровозы. Хотя, собственно говоря, почему бы и не принимать, но калий важнее. У портах, што на балтыйскім узбярэжжы, 8 з 10 кантэйнераў запоўненыя беларускімі або расійскімі мінеральнымі ўгнаеннямі. Для беларускага рэжыму стратэгічны балтыйскі порт Бронка, у якім пакуль не ўдалося набыць тэрмінал. Уласны порт Беларусь мае збудаваць у Мурманску, ажно за полярным колам. Есть там, по-моему, небольшой вопрос, который касается стоимости доставки грузов железнодорожным транспортом. Пасля закрыцця для Беларусі лагістычна блізкага літоўскага порту Клайпеда экспарт калійных угнаенняў падаў больш чымся на палову. Летась аднавіўся да амаль да санкцыйнага ўзроўню 9,5 мільёнаў тонн, але Менск хоча экспартаваць 20 мільёнаў тонн на год. Расійская чыгунка пакуль не ў стане, але хоча транспартаваць такія аб'ёмы. Одно из важнейших стратегических направлений – это развитие взаимодействия с Белоруссией. Генеральные грузы – это минеральные удобрения и нефтеналивные. Потенциал по перевозке минеральных удобрений – это 20 миллионов тонн. На слайде показаны аб'ёмы чыгуначнай перавозкі грузаў з Беларусі ў студзені-траўні 24 года. 6,6 мільёна тоннаў, што на 14% больш, чымся ў адпаведны перыяд летась. Палова – мінеральнае угнаенне, яшчэ траціна – нафтаналіўныя грузы. Расія дэкларуе цікавасць да транзіту з Беларусі. Развиваем свою инфраструктуру, и в течение 2024 года и 2025 года будет построено 7 новых железнодорожных разъездов. Произойдет на ряде участков перевооружение сетей связи. Чыгунка хоча дасягнуць прапускной магчымасці 20 мільёнаў тонн, на што выдаткуе больш, чым 9 мільярдаў расійскіх рублёў. На мапе беларускага экспартнага маршруту бачым 4 пункты разгрузкі беларускіх вагонаў. Каб грузы траплялі туды хутчэй, пераўзброяць 5 чыгуначных пунктаў. Што да мурманскага кірунку, які цяпер прапускае агулам 25 мільёнаў розных грузаў, в декабре этого года будет 45 миллионов тонн в Мурманске пропускная способность. Калі сапраўды так станецца, Расія ўжо на лета будзе збольшага забяспечваць экспартныя патрэбы беларускіх прадпрыемстваў. Ёсць але. Яны становятся на 100% залежнымі ад аднаго каналу паставак і фактычна не маюць поля для манёвра. У бізнес-стасунках, асабліва калі гаворка ідзе вось пра такія стратэгічныя тавары з вялікімі аб'ёмамі выручкі і з вялікімі аб'ёмамі паставак, гэта вельмі важная количность. Здаецца, аб'ёмы аднавілі, але фактычна сталі закладнікамі як мінімум жаданні рускіх вось выпіць гэтыя ўсе сокі з пастаўшчыкоў і цяжка ухіліцца ад іх патрабаванняў, ну калі ты не маеш альтэрнатывы, фактычна рыначнай моцы за табой няма. Беларусь Калій страціў сваю перамоўную сілу летась, заніжаючы амаль у палову кошт угнаенняў для Кітаю і Індыі. Дэмпінгаванне беларусаў прывяло да падзення сусветных коштаў на калій і ударыла па іміджы Беларусі. Выпадак з прыпыненнем кантракту з балтыйскім судна-механічным заводам падлівае алівы ў вагонь. У дачыненні да ўсяго экспарта, які зараз ідзе праз Расію, ну і перш за ўсё гэтых стратэгічных тавараў, калійных угнаенняў нафтапрадуктаў, гэта азначае страта устойлівасці, а гэта не менш важна за аб'ём.
Страта устойлівасці – гэта калі вы не можаце гарантаваць пакупніку надзейнасць паставак. А кампаніі-транзіцёры гэта ведаюць і ўздымаюць кошты паслуг. Як гэтага пазбегчы? Надо строить свое, а видите, со своим тоже не очень получается. Планы по Бронке, мы так понимаем, что закончились, потому что там российская компания занялась портом, а планы по Мурманску это вообще какая-то такая не очень научная фантастика пока, потому что заявлены очень большие объемы, очень большая потребность в инвестициях, достаточно большой временной промежуток до 2028 года. Кольская затока, якая не замерзае, выхад у два акіяны і дамоўленасці з палітыкамі ў Маскве і Мурманску. Прэм'ер-міністр Роман Галоўченко распавёў, што частку дакументаў на будаўніцтва буйнога порту падпісалі, цяпер вядуць праектную работу. Аномальные действия представителей западного мира могут привести к осложнению или, возможно, даже блокаде выхода из Балтийского моря. Поэтому, конечно же, вот выход в Северный Ледовитый океан вот это абсолютная гарантия безопасности для поставок белорусских грузов. Месяц таму выданне Barents Observer заўважыла, што кампанію «Марской тэрмінал Варота Арктики» узначаліў былы гендырэктар прадпрыемства «Белшина», якога ў лютым 23-го года кинули ў СІЗА за незаконныя дамовы з расійскімі пасярэднікамі. Лукашенко лютаваў. Ниже себестоимости на 20% примерно продает. А российские компании, эти жулики, которые у него купили ниже себестоимости, выше себестоимости почти на 60% перепродают товар. Напярэдадні расследавальнікі бюро высветлілі, што ўладальнікамі кампаніі «Варота Арктики» лічыцца беларуская Нелі Малярова, мае 1%, і беларуская кампанія «Логістик Энерджи» 99%. Апошняя звязаная з так званым гаманцом Лукашэнкі бізнесоўцам Миколаем Воробьем. Он специализируется именно на нефтепродуктах, то есть у него там есть его компании в Новополоцке, которые непосредственно связаны с нефтеперерабатывающим заводом. Да, он там фигурировал в схемах растворителей в 10-х годах. Дапамагаў беларускім нафтапрадуктам абыходзіць санкцыі, а прыбыткам абмінаць дзяржаўны бюджэт. Нелі Малярова ж працавала ў кампаніі «Белкастранс» Андрэя Воробья. На ейную цётку бізнесовец перапісваў частку актываў, калі трапіў пад санкцыі захаду. Такая бізнес-каманда будзе адчыняць браму ў Арктыку на карысць беларусам ці зноў на карысць сям'і Лукашэнкаў. Пытанне хутчэй рытарычнае. Юлія Цяльпук, Белсат. На гэтым тыдні прапагандыст Ігар Тур патлумачыў крыважэрнасць свайго гаспадара. Маўляў, моцная ўлада не можа дапускаць патрабаванняў да сябе. Ёсць, як кажуць, нюанс. Моцнай уладзе рэпрэсаваць нікога не трэба, бо яна упэўненая ў тым, што робіць. Яна не мусіць трымаць гэтую самую ўладу на штыках і аўтаматах. А крэпкі арэшак быў гатовы пастраляць у свой жа народ у беларусаў. І нават праз 4 гады ад пратэстаў з 2020-го страх у гэтай нібы моцнай улады такі, што за кожную дробязь закопваюць беларусаў у асфальт. Вось і ўся моц, якая выключна ў сіле і гвалце. І тое, што беларусы проста хочуць па-людску жыць, не для прапагандысцкіх мазгоў Тура. Гэта лішняе. І вось што, уласна, кажа прапагандыст. Патрабаванні ў рацыянальна-аўтарытэтнай улады імгненна павінныя выклікаць рэпрэсіі ў дачыненні патрабавальнікаў і сутнасць не ў людзях і не ў канкрэтных іхных патрабаваннях, а ў захаванні сістэмы, якая пастаянна функцыянуе ў стане эфектыўнага балансу і стабільнасці. Усё проста. Галоўна трымацца сінімі пальцамі, пакуль не вынесуць разам з фатэлем. Істотна, каб стабільна функцыянавала сістэма, на якую па-арабску мусяць ціхенька працаваць мільёны беларусаў і нічога не патрабаваць. А то літасцівы цар адразу робіцца жахлівым. Выключна можна, хоць нешта папрасіць уладу. Я б дадаў, што яшчэ лепш прасіць на каленях, паўсці, чапляючыся за штаніну узурпатара, і калі для прыкарытных служак, як Тур, у гэтым не мае нічога новага і ганебнага, то для большасці беларусаў сорам, ад якога не адмыцца.
Ну і калі патрабаваць забаронена і за гэта караюць, народу нічога не застаецца, як спаліць такую ўладу разам з фатэлем. А за такія парады прапагандыстаў яны павінны адказваць разам з іх уладальнікам, ну і нічога не патрабаваць, толькі прасіць трыбунал аб літасці, для іх жа прасіць нічога новага. А калі ўжо з краіны стварылі турму, то і правілы турэбныя. Згадалася у Салжаніцына «Не вер, не бойся, не прасі». І, нягледзячы ні на што, захаваць у сабе чалавека. У беларусаў атрымліваецца, а вось у вас, прапагандысты, што верашчыце і рохкаеце, ужо такога шанса няма. Таму у гэтай бездані вы да канца. А я б яшчэ нагадаў пра такую рэч, як Канстытуцыя. Цытаваць адтуль можна шмат, нават з той версіі, якую пад сябе змяніў узурпатар. Ну вось хаця б другі і трэці артыкулы. Чалавек, яго правы, свабоды і гаранты іх рэалізацыі з'яўляюцца найвышэйшай каштоўнасцю і мэтай грамадства і дзяржавы. І артыкул 3. Адзінай крыніцай дзяржаўнай улады і носьбітам суверэнітэту ў Рэспубліцы Беларусь з'яўляецца народ. Пісалі да дэмакратыі, а самыя вешаеце лаўры на рэжым аўтарытарны. Капайце глыбей, таталітарны. Хаця вось як паслухае, што Лукашенка галоўны рамантык краіны. На гэтым тыдні на ферме ў Дзяржынскім раёне ён выказаўся наступным чынам. Лепшай працы няма, запомні, я гэта ўсё прайшоў. Мне сняцца начамі людзі, з якімі я працаваў. Сняцца каровы. Я іх ноч даю, лепшага няма, ніякае прэзідэнцтва. То паслухайце, таварыш Лукашенка, не патрабую, а проста малю і прашу. Хочаце, на калені стану. Ідзіце даіць кароў. Няхай сны зробяцца яваю і тура забірайце у той кароўнік. Толькі вось сапраўдныя сны узурпатара пра вайну. У Беларусі ўжо трэцяе сёлета гэтак званае правяранне боегатовасці, брацанне зброі, фінансавыя затраты і надзіманне шчок дзядзькоў з лампасамі. Мілітарызацыя таксама выйшла і па-за армейскае жыццё. З кім ваяваць сабраліся? Уладзіслаў Корсак. Чарговае раптоўнае правяранне боегатовасці. У Берасцейскай і Гомельскай вобласцях з пятніцы задзеялі авіяцыю, сілы спецыяльных аперацыяў, паветраную абарону і артылерыю, у тым ліку комплексы «Полонез» и «Град». Активно будут применяться беспилотные летательные аппараты, силы и средства радиоэлектронной борьбы, а также планируется отработать приемы действия сухопутных группировок в лесисто-болотистой местности. То бок адпрацоўваюць усё тое, што актыўна выкарыстоўваецца на фронтах расійска-украінскай вайны. За дзень да пачатку вучэнняў памежны камітэт заявіў пра павелічэнне канцэнтрацыі ўкраінскіх войскаў з цяжкім узбраеннем блізу беларускай мяжы. Казалі пра недапушчэнне правакацыяў. Яны кажуць пра недапушчальнасць правакацый, то яны якраз такі гэтымі правакацыямі і займаюцца. Яны якраз такі правакуюць. Мы бачым, што яны робяць на мяжы з Польшай. Мы бачым, што яны наўпростава задзейнічаны в гібридныя атакі Расіі на краіны захаду. Мы бачым, што яны наўпростава гэтаму спрыяюць, і таму яны самі раскрываюць уже свае ж секрэты. Яны самі распавядаюць, як яны дзейнічаюць. Гэта ўжо трэцяе з пачатку года раптоўнае правяранне боегатовасці ўзброеных сілаў Беларусі. Агульная тэндэнцыя на мілітарызацыю краіны выражаецца і ў значным павелічэнні набору на вайсковыя спецыяльнасці ў ВНУ. Цягам апошніх гадоў ён вырас амаль на траціну. У галоўных цывільных навучальных установах краіны створаныя вайсковыя факультэты. Штогод расце набор у медычныя навучальныя установы. Павялічваецца колькасць гэтак званых вайскова-патрыятычных клубаў. Для чего происходит увеличение армии? Для подготовки к войне. Будет эта война против Польши, против Украины, против России, против Литвы или против еще кого-то, абсолютно не играет никакой роли для того, чтобы армию готовить. Куда ее используют через год, через два, через три политическое командование, мы не можем этого знать. Як раней паведамляла ініцыятыва Белпол, могуць увесці забарону на выезд з Беларусі мужчынам ад 18 до 27 гадоў на час прызыўных кампаніяў. Раней студэнтам адмянілі адтэрмінаванне ад прызыву. Нярэдкімі сталіся выпадкі ўручэння позваў маладзёнам напярэдадні абароны дыплому.
Да таго ж у Беларусі як грыбы пасля дажджу з'яўляюцца новыя атрады спецназу. На гэтым тыдні ў Віцебску прэзентавалі атрад «Віцязь», створаны на базе 7-й асобнай міліцэйскай брыгады. Цяпер у структуры ўнутраных войскаў 13 такіх фармаванняў. Они созданы для борьбы с диверсионными группами. Вот Лукашенко и силовики Лукашенко предполагают, что белорусские демократические силы могут выслать на территории Беларуси так называемые диверсионные группы, как они их называют. И Карпенков, который возглавляет внутренние войска, он как раз и выступил инициатором создания вот этих спецподразделений по борьбе с диверсионными группами. Інструктарамі такіх падраздзяленняў нярэдка выступаюць вагнераўцы, што засталіся ў Беларусі пасля няўдалага мяцяжу Прыгожина. Аднак пакуль Карпянкоў хваліцца далёкімі ад барацьбы з дыверсантамі подзвігамі сваіх гадаванцаў. Реально бешеные псы, которые заслуживают только одного — смерти. Перадусім штурмам кватэраў палітычных апанентаў. Тем не менее, они обкатываются, как это говорится, они выезжают на задержание, они выезжают в леса, их отправляют также патрулировать границу, они живут лагерями в лесах, именно в палатках, в полевых условиях, вот, и обучаются, в принципе, хорошо обучаются. И военнослужащие, которые туда попадают, это не впервые пришедшие на военную службу. Конечно же, они отбирают уже тех, кто прошел уже службу во внутренних войсках. Многие белорусы приезжают с малых городов, деревень, где вообще никакой работы нету, и поэтому это хороший, хороший стимул для их личной жизни. Вот, то есть они идут туда не за политику, они идут туда, потому что, чтобы благоустроить свою личную жизнь. Нягледзячы на тое, што рэжым Лукашэнкі актыўна грыміць зброяй, беспасярэдні ўдзел беларускіх войскаў у расійскіх вайсковых авантурах у оглядальной перспективе выглядая малоимоверным. И для того, чтобы говорить о том, что готовится какая-то вооруженная группировка, мы должны увидеть, во-первых, развертывание на границе с Украиной нескольких дополнительных бригад. Силами одной бригады организовать прорыв фронта, физически невозможно, просто, если мы говорим про полномасштабное какое-то наступление, это, физически не представляется возможным. Нужно как минимум, 4-5 бригад. Также есть дополнительные показатели, например, если будут отменены отпуска у врачей или у МЧСников. Это тоже такой своего рода показатель того, что, что-то где-то, по крайней мере, готовится возможность. Тым не менш, і такія правяранні прымушаюць Украіну трымаць частку сілаў на мяжы з Беларусью. Лукашенко упирается. Говорит, они мне нужны самому, если что, мне от своего народа ими отбиваться надо. Конечно, у Путина это огромный соблазн. Вопрос состоит в том, хватит ли выдержки, я не знаю, Лукашенко пойти на этот самоубийственный ход. И хватит ли силы у белорусского народа, у белорусской армии, в том числе, не выполнить эти преступные приказы. У рэйтынгу баявой магутнасці краінаў свету Global Firepower Беларусь у 2024 годзе займае 64-е месца з 145. Польшча цяпер на 21-м месцы, Украіна на 18-м. Нягледзячы на мілітарныя высілкі рэжыму Лукашэнкі, у Беларусі цяпер на 12 пунктаў слабейшая пазіцыя, чымся 2 гады таму. Хорошо, я тебе 2 двигателя привезу. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Міністэрства аховы здароўя Беларусі выпусціла папярэджанне ў сувязі з выбухам батулізму ў Расіі. Там больш за 200 асобаў атруціліся, з'еўшы салату з фасоляй. Беларускія дактары нагадалі, што батулізм цяжкая хвароба, якая паражае цэнтральную нервовую сістэму. Калі своечасова не звярнуцца да доктара, можна памерці. Пра іншыя падзеі Беларусі і свету наступныя 100 секундаў. Сталічных школьнікаў у новым навучальным годзе чакае адзіная школьная форма ад Беллёгпраму. Прадпрыемствы распрацавалі вырабы для дзяцей рознага веку. Новая форма выкананая ў адзіным стылі ў цёмна-сіняй каляровай гаме. Дадатковыя элементы, кашулі, гольф і абутак можна выбіраць на свой густ.
Град памерам з ягаду выпаў 19 чэрвеня ў пружанскім раёне Берасцейскай вобласці. Вялікія градзіны шкодзілі аўты, дахі і агароды. Непагадзь некалькі разоў прыходзіла гэтым тыднем у Беларусь. Так у Менску праз залеву і град не працаваў грамадскі транспарт, а жыхары Заслаўя пабачылі сапраўдную буру. У горадні 6 сілавікоў у касках і бронекамізэльках затрымлівалі пеўчага царкоўнага хору. Відэа затрымання апублікаваў адзін з тэлеграм-каналаў сілавікоў. На запісе мужчына кажа, што ў 2020 годзе ўдзельнічаў у пратэстах і пакідаў негатыўныя каментары на адрас улады і міліцыянтаў. Рэжым збіраецца зліквідаваць чарговую грамадскую арганізацыю. На гэты раз гаворка пра Беларускую федэрацыю пейнтболу. Адпаведную заяву ў суд падало Міністэрства юстыцыі. Прычынаў такой пастановы не паведамляюць. Паводле праваабаронцаў, са жніўня 2020 года ў Беларусі зліквідавана больш за 1600 некамерцыйных арганізацыяў. Беларускаму пісьменніку Сашу Філіпенку прысудзілі швейцарскую літаратурную прэмію «Пролітэрэс». Узнагарода ўручаецца штогод за выдатныя дасягненні ў галіне літаратуры і мастацтва. Выбар на карысць беларуса незалежнае журы сёлета патлумачыла тым, што Філіпенка валодае бліскучым гумарам і на прыкладзе людскіх лёсаў набліжае да чытача складаныя гістарычныя кантэксты. 14 дзяцей, 4 жонкі і сотні наложніц, а яшчэ крывавы след, што цягнецца праз усе гады фармальнага і нефармальнага кіравання. Забітыя былыя паплечнікі, журналісты, палітыкі, палюбоўніцы. Таксама асвоеныя мільярды долараў расейскіх падаткаплацельшчыкаў, што дазваляюць жыць як султан. Незалежнае выданне «Праект» выпусціла фільм расследавання пад назвай «Поўная крыві біяграфія». Фільм цалкам прысвечаны кіраўніку Чачэніі Рамзану Кадырову. Журналісты праекту распавядаюць гісторыю прыходу да ўлады клану Кадыровых з дапамогай расійскага ФСБ. Вынікае, што Расія купіла іхную лаяльнасць мільёнамі долараў, але гэта быў толькі пачатак бясконцых інвестыцыяў у панаванне Кадыровых. Расследнікі закранаюць дзіўныя і падазроныя абставіны гібелі бацькі Рамзана Ахмата Кадырова. З вернымі бацьку-ахоўнікамі ў дзень гібелі іхнага шэфа ў тэракце жорстка расправіліся. Аднаго з іх, маўляў, скармілі льву з асабістага звярынца Кадырова-малодшага. Расследнікі кажуць пра імаверную сувязь Кадырова з забойствамі журналіста Пола Хлебнікова, апазіцыйнага палітыка Барыса Нямцова, дзясяткамі іншых выпадкаў збіццяў, катаванняў і забойстваў. Журналісты робяць акцэнт на так званым феномене Кадырова, як ён, фармальна лаяльны расійскай уладзе, фактычна кіруе Чачэніяй па-за расійскім прававым полем. І мы выполним любой приказ нашего верховного главнокомандующего. Апошнія гады ў медыяполі нярэдка з'яўляецца інфармацыя пра крытычны стан здароўя Рамзана Кадырова. Згадваецца магчымы дыягназ некроз падстраўнікавай залозы. Праз праблемы са здароўем Кадыров перыядычна знікае з інфаполя, прапускае важныя палітычныя сустрэчы і падзеі. Гаспадарства заахвочваю глядзець гэтую стужку на ютубе, на дасяжнае, і яе вельмі лёгка знайсці. 2,5 гадзіны – гэта той час, які будзе скарыстаны не дарэмна, але таксама каментары пад гэтым відэа, якія гавораць у большасці выпадкаў, што проста хочацца пайсці ў душ, проста адмыць сябе ўсё гэта. І таксама ў мяне ўзнікаюць вельмі істотныя паралелі, што з іншымі стаўленнікамі Крамля, у тым ліку з Александрам Лукашэнкам, ягонай сям'ёй, рэжымам. Што яшчэ мы даведаемся і чаго мы яшчэ не ведаем. Ну і таксама жаданне з постсавецкай прасторы зрабіць тое ж самае, што робяць у Чачэніі. Жадаю добрага прагляду. А цяпер пра эканамічныя дасягненні на выспе стабільнасці. Прынамсі, гэтак хацелі б бачыць навіны пра стан беларускай гаспадаркі ў афіцыйным Менску. А як у рэчаіснасці, Александр Кнырович ведае і распавядзе ў атмасферы.
Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнарович и «Атмосфера». Лукашенко поглядел Белсат, и у яго з'явіліся пытанні да прэм'ера Галоўчынкі. Россия адмовілася грузіць дружелюбны беларускі калій. А ў беларускам будаўніцтве сур'ёзныя праблемы, калі верыць таму ж Лукашенку. А таксама пра тое, наколькі папулярныя ў беларусаў ламбарды, колькі каштуюць кватэры ў Менску ў параўнанні з Кіевам, якое месца займае Беларусь у рэйтынгу найлепшых ці ўсё ж найгоршых краінаў для працоўных. Запарце гарбаты, зрабіце бутерброд, сядьце на імчэй і возьміце за нешта наймацней. Гэта «Атмосфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Поехали! Я заметил и в средствах массовой информации разного уровня, то, что у нас отрицательное сальдо, хоть небольшое, но складывается отрицательное сальдо. Я так понимаю, что Минэкономики и правительство должны были на это обратить внимание и проанализировать, в чем тут ситуация. Ну что, як кажуць, дайшоў наш ліст. Тое, пра што я, як дзяця, ў дзяўбу кожны тыдзень, нарэшце зацікавіла і Лукашенку. Мяркую, што ён рэальна паглядзеў адзін з нашых выпускаў. І вось, перад ім бравы прэм'ер, і на пытанне: «А што так, Рома?» Той адказвае: «Не турбуйцеся, ваше сиятельство, дурата поўная. Тут у нас таго, экспорт фізічна вырас, але цэны на яго ўпалі. Таму ёсць моманты. Ну і нафта ж падаражэла. Таму так, дзірка ёсць, ужо 160 мільёнаў, але мы дамо рады. До конца трэцяга квартала мы выправімся, абавязкова». Ох, нешта я сумнеюся. Штука ў тым, што цана на беларускую прадукцыю агулам упала на самым галоўным расійскім рынку, бо раней яна была завышана. Лавілі мы удалую цанавую кан'юнктуру, але гэтая гісторыя скончылася. А нафту? Тут прэм'ер разлічваў на непісьменнасць Лукашэнкі. Так, рынкавыя тэндэнцыі сапраўды прывялі да павелічэння цэны на расійскую нафту за апошнія некалькі месяцаў. Але у 2022 годзе нафта каштавала істотна даражэй. І гэта чамусьці не перашкодзіла замежнаму гандлю Беларусі выйсці ў рэкордны плюс амаль на 4 мільярды долараў. Не ведаю як, але не замінала. Таму прыдумляе Галоўчынка, пускае пыл в вочы. Но нічога, до конца трэцяга квартала засталося ўсяго 100 дзён. Палічым гэтых куранят, як і належыць, увосень. Калій – нашае ўсё. Адзіны наш карысны выкапень, які мы проста бяром з зямлі і прадаем па ўсім свеце. Але пасля таго, як Літва закрыла нам магчымасць грузіць угнаенне праз порт у Клайпедзе, ад цэлага света засталася палова. І пытанне транзітных шляхоў паўстала вельмі востра. Як кажуць беларускія чыноўнікі, кошт транспартавання праз расійскія маршруты, а іншых жа і няма, вырас ад 2 до 5 разоў. Не танна выходзіць. Праблему збіраюцца скасаваць, пабудаваўшы уласны порт на поўначы, у Мурманску. Маўляў, туды злыя санкцыі не дабяруцца. А тое, што холадна, ну дык пацерпім, не першым разам. На мінулым тыдні было абвешчана, што гэты самы порт, які мусіць выратаваць беларускі экспарт, запрацуе да 2028 года. Не раней. Што ж, і так было ясна, што такія аб'екты, порты хутка не будуюцца. Так што пакуль без Мурманску. Але на гэтым партова-калійныя навіны не заканчваюцца. 15 чэрвеня адміністрацыя порту ў брацкім Санкт-Петербургу аб'явіла, што перастае адгружаць беларускія калійныя угнаенні. Прычына? Не сышліся ў цане, браты. Што гэта значыць? Наколькі такое прыпыненне крытычнае для беларускага калійнага экспарту? У гэтай тэме мы, як звычайна, разбяромся ў асноўным выпуску «Атмасферы» на YouTube-канале Белсат Ньюс. А пакуль працягнем з навінамі. Ламбарды. Ці звярталіся вы да іх? Што вам даводзілася закладаць? Для мяне гэта нейкі вобраз кніг з мінуўшчыны. Цёмная крама, у якой ацэншчык прыглядаецца да зношаных рэчаў некага небаракі. І, вядома, не дае праўдзівага кошту, але просьбіту проста няма куды ісці. Вось такая карцінка. У вас такая ж? Віншую. Мы з вами нічога не разумеем у сённяшнім жыцці. Нацбанк зрабіў справаздачу пра тое, што летась беларускія ламбарды выдалі пазыкаў на 230 мільёнаў рублёў. І сярэдняя сума склала 190 гэтых самых рублёў. 190 рублёў не хапае, і людзі ідуць і закладваюць уласныя рэчы.
Падзялившы одну сумму на другую, мы бачым, што агульная колькасць такіх угодаў складае ніяк не менш за 1 мільён 100 тысяч на год. У рэальнасці, напэўна, адзін чалавек здзяйсняе некалькі закладаў за год, але і сотні тысяч беларусаў, якім настолькі патрэбныя грошы, што яны ідуць у ламбард, каб атрымаць гэтыя самыя 190 рублёў, гэта цэлае войска людзей у нястачы. Гэта абласны горад. Просто уявіце сябе памер праблем. А вы кажаце ламбард. Кошт квадратнага метру новага жытла ў Менску пераваліў за $1500 упершыню з 2015 года. Ці то сведчанне пэўнага аднаўлення, стабільнасці, ці то проста недахопу кватэраў на рынку. Меня ориентирует на то, что у нас и со строительством жилья есть определенные недостатки. Вось, заўважылі не толькі мы. Пры гэтым агулам ввод жытла упаў не вельмі моцна, але нешта недобрае робіцца з жытлом для ільготнікаў. За 5 месяцаў 2023 года яго было ўведзена амаль 400 тысяч квадратаў. Сёлета ж 246. Падзенне на 38%. Гэта як ввогуле? Гэта што робіцца ў самай сацыяльнай краіне? І, дарэчы, квадрат у Менску 1500, а ў Киеве 2200. У сярэднім. Якая думка ў вас нараджаецца пры гэткіх лічбах? Калі людзі купляюць жытло за такія грошы, то там яны ёсць. І там збіраюцца жыць. Вось так рынок не верыць у перамогу Расіі. Бангладеш, Эквадор, Гватемала, Мьянма, Беларусь. Суседзі. Беларусь увайшла ў топ-10 найгоршых краінаў паводле правоў працоўных. Да чаго гэта я? Лукашенко гэтым тыднем сустракаўся з кіраўніком Беларускай федэрацыі прафсаюзаў і даручыў яму аператыўна рэагаваць на пытанні працоўных, ды імкнуцца да лепшага. Ну так, там у рэйтынгу побач яшчэ Туніс, Філіпіны, Егіпет. Ну і пра роумінг. Так, ізноў. Саюз задае рэй. Праўда, не той саюз. На гэтым тыдні Зяленскі падпісаў закон аб адзінай роумінгавай зоне з еўразвязам. І цяпер для ўкраінцаў кошт мабільнай сувязі ў Еўропе такі ж, як дома. Што ж да Беларусі з Расіяй водзяць ужо 11 гадоў і абяцаюць да Новага года. Як бы потым не атрымалася, што да якога Новага года ніхто і не удакладняў. А ўкраінцаў віншуем. Еўразвяз стаў яшчэ крыху бліжэйшым. Пуцін з'ездзіў у КНДР і там сустрэўся з вялікім кіраўніком. Ніяк не менш. Гэта афіцыйны тытул, таму звяртацца трэба толькі так. Вялікі кіраўнік Кім Чын Ын. Ой, прабачце. Кім Чен Ын. О, вось так. Кім Чен Ыном. І вось глядзеў я на гэтае фота і ведаеце, пра што думаў? Я думаў пра тое, што паміж дзвюмя часткамі карэйскага паўвострава ёсць розніца. І розніца гэта ў росце паўночных і паўднёвых карэйцаў. Раней былі матэрыялы, што яна ці 15, ці 10 сантыметраў. Гэта не зусім праўдыва. Але паўднёва-карэйцы сапраўды заміралі фізіялогію бежанцаў з КНДР, новага сябра Расіі і Беларусі. І розніца ў росце заўсёды ёсць. Яна дасягае рэальных 8 сантыметраў. Карэйскі паўвостраў цікавы тым, што там стагоддзямі не было міграцыі. Там монаэтнічны склад насельніцтва. І вось гэтая розніца тлумачыцца толькі тым, што на поўначы дзеці не даядаюць пакаленнямі. І за некалькі дзесяцігоддзяў такі вынік, такая розніца. Пры гэтым Пуцін жа расказваў там пра слаўнае мінулае, як СССР дапамагаў Паўночнай Карэі ў самыя суровыя гады. Дапамагаў стаўленню рэжыму, што давёў краіну вось да гэтага 213 месца ў рэйтынгу краіну паводле ўзроўню эканомікі. І цяпер гэта стратэгічны партнёр Расіі. Іран, Паўночная Карэя, Талібан. Так, яны таксама цяпер сябры. У мяне ёсць пытанне да тых, хто падтрымлівае Лукашэнку з нейкай сваёй прычыны. Людцы, вы упэўненыя, што вам трэба стаяць у адным шэрагу вось з гэтым? Скажы мне, хто твой сябр. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.
Так выглядаў гэты тыдзень, аднак хацеў бы дадаць яшчэ пра адную тэму. Чорная гадавіна ў гісторыі сучаснай Беларусі. 30 гадоў таму, у 1994 годзе, у гэты дзень Александр Лукашенко перамог у першым туры прэзідэнцкіх выбараў. Выбары былі сумленнымі у апошні раз. А вось выбар атрымаўся такім, за які пакаленні беларусаў разлічваюцца сваёй свабодай, здароўем і жыццём. 30 гадоў панавання таго, хто скраў наш час. 30 гадоў хлусні, прыніжэнняў і вынішчэння ўсяго беларускага. 30 гадоў ён цягнуў нас у Расею, аддаючы пакрысе нашу незалежнасць. Вымірэнне вёскі, калапс прадпрыемстваў, архаізацыя адукацыя. Урэшце, дазвол расійскім акупантам забіваць з тэрыторыі Беларусі украінцаў. Пагроза вайной і знішчэннем краіны. Усё дзеля ўлады. У гісторыі няма ўмоўнага ладу, а наша гісторыя пішацца тут і цяпер. І гэта гісторыя драмы беларускага народу у супрацьстаянні злачынцы. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфіры.